Штодня на работе Павел Гушинец займаецца пастаўкай і абслугоўваннем медтэхнікі. Але ўжо 27 гадоў ні вучоба ва ўніверсітэце, ні асноўная прафесійная дзейнасць не перашкаджаюць займацца хобі – пісаць літаратурныя творы. Усё пачалося з таго, што Паўлу не спадабалася канцоўка адной кнігі. І тады ён вырашыў напісаць сваю версію. У меня в основном идет взрослая литература. Я детский рассказ начал писать для дочери. У меня дочери Софье 9 лет. И когда она была маленькая, я начал про нее и для нее придумывать истории. Какие-то она приносила из детского сада, из школы какие-то истории. Я вот вокруг них создавал рассказы. Пора ў адпачынак. Новая кніга, якую Павел Гушинец прэзентуе ў Брэсце. Тут чытачам зустрэнуцца ўжо знаёмыя героі. Урачы, пацыенты, ваенныя і грамадзянскія. Зборнік апавяданняў разлічаны на больш дарослую аўдыторыю, чым дзіцячую. Але гэта не перашкаджае пісьменніку збіраць на сустрэчах чытачоў розных узростаў. Павел еще и детский писатель. Даже детским он более всего знаком в Минске, потому что книжка «Девочка и крокодил» уже нашла своих читателей и покорила сердца всех девчонок и мальчишек. И мы начали его возить по школам города Бреста с огромным успехом, с аншлагом. З горадам над Бугам Паўла Гушынца звязвае шмат. Часта ён бывае тут па рабоце. Да таго ж ілюстратар адной з дзіцячых кніг аўтара з Брэста. Таму па прыездзе заўсёды плануе шмат сустрэч, асабліва з юнымі чытачамі. Ведется активная работа, чтобы приезжали к нам в Брест знаменитые писатели и молодые писатели. И приглашаем мы Павла Гушинца к себе в 33-ю школу. Совместно проводим мероприятия, чтобы дети знакомились с творчеством. Зараз у творчай скарбонцы аўтара 7 кніг. До конца года плануе выдаць яшчэ 3. Таму не выключана, што пісьменнік парадуе брастаўчан яшчэ не адной творчай імпрэзай. Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».